Хутка ў школу, а значыць, прыйшла пара рабіць сезонныя пакупкі да новага навучальнага года. Шырокі асартымент тавараў прапануе універмаг ад канцылярыі да школьных касцюмаў. І ўсё па даступных цэнах. У гэтым пераканалася наша здымачная група. До 1 верасня засталося менш за 2 тыдні. Пачаўся сезон школьных пакупак. Прычым за стыльнай формай і зручным школьным абуткам не абавязкова ехаць у суседні горад. Усё можна купіць у Шклове. Адной з самых галоўных кропак продажу школьных тавараў з'яўляецца цэнтральны універмаг. В этом году предоставлен большой ассортимент товара для школьников. Это для мальчиков, для девочек. Есть все размеры. Одежда у нас качественная, от белорусского производителя. Спросом пользуются у нас костюмы для мальчика и также для девочки сарафан. От бобруйской фабрики «Славянка». Класічны чорны касцюм або модны сіні, спадніца ў клетку ці ў палоску. За разнастайнасці прадстаўленых мадэляў складана зрабіць выбар. Але галоўнае, што гэты выбар ёсць, бо кожнаму з бацькоў хочацца, каб іх дзіця хадзіла ў якасным і арыгінальным адзенні. Цена касцюма для хлопчыкаў ад 75 рублёў, а апрануць дзяўчынку будзе крыху танней ад 42 рублёў. Акрамя таго, ва ўнівермагу таксама можна набыць школьны абутак, ранцы, канцылярскія прыналежнасці. До канца жніўня ў магазине дзейнічае акцыя, па умовах якой вы можаце атрымаць зніжку ад 5 до 15% у залежнасці ад сумы набытых тавараў.